Спаборніцтвы па лёгкай атлетыцы «Снежная рысь» пройдуць у Гомелі на гэтых выхадных. Пазмагацца за прызы ў абласны цэнтр прыедуць спартсмены з усёй Беларусі, а таксама Расіі, Украіны і Літвы. Выступаць удзельнікі будуць у дзвюх узроставых катэгорыях: юніёры 2001-2002 гадоў нараджэння і юнакі 2003-2006 гадоў. У праграме турніру бегавыя віды, скачкі, штурханне ядра, эстафета і спартыўная хадзьба. Лідараў вызначаць як у камандным, так і ў особистым залику. Завтра-послезавтра, 14-15 числа, у нас пройдут пятые уже по счету международные соревнования «Снежная рысь». Наши лидеры – это Кристина Концевенко, Лучева. Они также примут участие, поэтому приходите, пожалуйста, посмотрите.